На Гомельшчыне распачаўся месячнік бяспекі пры правядзенні жніва. Сёння ў сельгаспрадпрыемствы Будакашалёўскага района выехалі прадстаўнікі абласнога аб'яднання прафсаюзаў і пракуратуры вобласці. Якія парушэнні выявілі правяраючыя, ведаюць нашы корэспандэнты. Згодна з дадзенымі Мінсельгасхаршу, на Гомельшчыне намалочана больш як 50 тысяч тонн збожжа. Гэта амаль трэцяя частка ад агульнарэспубліканскага ураджаю. Сярэдняя ураджайнасць 28 цэнтнераў з гектара, амаль на 20% больш за леташні паказчык. Сёлета ў аграрыяў увогуле вялікія надзеі на значныя намалоты і, як следства, адпаведны прыбытак. Што ў сваю чаргу напрамую паўплывае на стварэнне належных сацыяльна-бытавых умоў. Праўда, што тычыцца філіяла Гомельскага хімзавода, сельскагаспадарчага прадпрыемства «Марозавічы Агра», некіх заўваг у гэтым плане прадстаўнікі прафсаюзаў і пракуратуры не выказваюць. Няма на прадпрыемстве і праблем з забеспячэннем працаўнікоў спецадзеннем, хоць менавіта гэтае пытанне ў гаспадарках Гомельшчыны бадай самае актуальнае. Набыць спецадзенне не складана, але добрае і якаснае каштуе не танна. У выніку шмат хто з тых жа механізатараў карыстаецца хатнім абуткам, што часам прыводзіць да трагедый. Загарэлся двигатель камбайна, было возгарання, і механізатар спрыгнув з камбайна, очень повредил обе ноги. И одной из причин то, что вот не было обеспечения спецобуви у человека. Если бы он был нормально обут, то, может быть, происшествие со стороны медицинской травмы было минимальным. Но, к сожалению, это не произошло. Задача супрацоўніку прокуратуры – выявление порушения законодавства на кшталт крадзяжоў ці злоўжывання службовым становішчам. Казаць об порушениях падчас жніва яшчэ рано. Уборочная только пачынаецца. Але калі меркаваць по выніках моніторингу, что проводился падчас пасяўной, то у целом на Гомельшчыне ситуация находится под контролем. В усялякім выпадку криминальные справы по выніках проверок не узбуджаліся. Проводятся проверочные мероприятия по соблюдению законодательства, а именно это готовность уборочной техники, также прохождение техосмотра данной техники, наличие необходимого для уборки урожая кориозно-смазочных материалов. Также непосредственно мы контролируем соблюдение законодательства трудового, охране туда особое внимание уделяется, также законодательство по соблюдению по выплате заработной платы. Алексей Сюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Будакашалёўскі район.